Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, вы на канале Каля культуры, і сёння я хачу сур'ёзна з вами пагаварыць. Як мінімум, аб узаемаадносінах традыцыйнага і сучаснага мастацтваў. На адным вельмі выразным прыкладзе. У 2019 годзе на восеньскім салоне ў Менску быў выстаўлены твор беларускай мастачкі Дар'і Цемры, называўся «Спадчына». Ён уяўляў сабой трыпціх, што складаўся з фатаграфіі і двух прадметаў традыцыйнага беларускага тэкстылю, прадметаў, распісаных чорнай фарбай. Вышытую жаночую кашулю і, адпаведна, шаль упрыгожвалі шматлікія тэгі і графіці. Твор выклікаў надзвычай моцную рэакцыю ў садсетках. Вострай крытыцы падвергнулася тое, што мастачка ўзяла, на думку каментатараў, творы традыцыйнага беларускага мастацтва і сапсавала іх. Рукі б ёй паадрываць! Я памятаю, як тады здзівіла мяне гэтая вострая рэакцыя і прымусіла сур'ёзна задумацца пра тое, што такое спадчына, і пра тое, што мы можам з ёй рабіць, а што, адпаведна, не можам. З аднаго боку, музейны пацук унутры мяне быў гатовы ў нейкай ступені падтрымаць прэтэнзіі да мастачкі. Хаця, вядома, голас ягоны быў вельмі ціхі. Натуральна таму, што спадчына мне здавалася і здаецца прыгожым і жывым творам мастацтва. Гэтак жа, як я люблю вулічнае мастацтва ўвогуле, муралы, графіці ці іншае мастацкае хуліганства, накшталт перформансаў Бэнксі, калі ён таемна размяшчаў у экспазіцыях музею свае творы. Пры гэтым сама Дар'я сумленна тлумачыла, што знайшла кашулю і шаль ці то на барахоўцы, ці то ледзь не на сметніцы. І, адпаведна, адзіная яе віна ў тым, што яна, забраўшы традыцыйны тэкстыль з той самай сметніцы умоўнай, не ўзяла яго і не занесла ў які-небудзь этнаграфічны ці гістарычны музей, але выкарыстала творы народнага мастацтва ці нават рамяства як аснову, палатно для свайго ўласнага мастацкага выказвання. А гэта, на думку каментатараў, недапушчальна. Бо традыцыйная кашуля мае сакральны характар, з'яўляецца артэфактам, рэліквіяй у нашай бездухоўнай пластыкавай сучаснасці. Гэта нашая спадчына без усялякіх мастацкіх інтэрвенцыяў. На мой погляд, гэта падобна на тое, як мне раз за разам кажуць ці са здзіўленнем, ці з абурэннем, што не варта выкарыстоўваць спалучэнне «спажываць мастацтва». Маўляў, як гэта пра высокае і духоўнае казаць прыземленае спажываць. Ды яшчэ творы мастацтва называць культурнымі прадуктамі. Не варта так. Сумнеўна, але окей. Увогуле, каб працягнуць гэтую тэму, давайте перанясемся на некалькі дзесяцігоддзяў назад. У 1995 год, калі адзін з самых вядомых на сённяшні момант кітайскіх мастакоў Ай Вэйвэй узяў старажытную набытую ім вазу дынастыі Хань, гэта значыць узростам яна каля 2000 год ці трошку больш, і раскалаціў яе. Прытым ён фатаграфаваў увесь працэс ад моманту ўтрымання вазы ў руках да моманту яе аскепкаў, рассыпаных па зямлі. Асобую пікантнасць гэтаму твору надае і тое, што гэта была не першая ваза, якую ён разбіў. Першую не атрымалася правільна і своечасова сфатаграфаваць, і таму давялося біць яшчэ адну. Пасля, праз гады, ён таксама фарбаваў старажытны керамічны посуд. Пакрываючы іх плотным коракам яркай аўтамабільнай фарбы, ён цалкам знішчаў высакародны вобраз старажытнай тэракоты. Візуальна пераўтвараў іх у нешта нязграбнае і быццам бы пластыкавае. Сталыя гледачы каналу Каля культуры ўжо 100% зразумелі, пра што ідзе гаворка. Зразумела, што гэтыя творы былі прысвечаны разважанню аб прыродзе старажытнай кітайскай гісторыі, аб стаўленні адпаведна кітайскага грамадства да ўласнай гісторыі, аб тым, наколькі сапраўды рэальнасць, рэчаіснасць кітайскага грамадства адпавядае нацыянальнаму міфу. І разважанне гэтае сфармулявана як выклік дзёрзкі,
амаль агрэсіўны. Ну, Ай Вэйвэй, дарэчы, вядомы правакатар. Ён увогуле ў контрах даўно ўжо з афіцыйнай культуры ідэалогіі Кітая, пасядзеў у турме, знаходзіўся ў выгнанні, знаходзіцца ў ім. І ўвогуле ўжо гэтым, як мне здаецца, можа быць блізкі сэрцу многіх нашых гледачоў і майму у тым ліку. Пры гэтым для яго, як і для большасці іншых кітайцаў, уласная гісторыя падобна рэлігіі. 5000 гадоў бесперапыннага існавання Кітая – гэта не проста ідэалагема або нацыянальны міф. Гэта цэлы культ, над пабудовай якога працавалі шмат хто, ад Канфуцыі да Мао Цзэдуна. Толькі вось задача Ай Вэйвэя не падпарадкоўвацца гэтаму міфу, а праблематызаваць яго, выклікаць сваімі творамі эмацыйную рэакцыю і рэфлексію. І рэфлексія і рэакцыя – добрыя хэштэгі для самой прыроды вось таго, што вы зараз бачыце. Бо думка зрабіць выпуск пра гэта нарадзілася з дзвюх крыніцаў. З аднаго боку, пэўны час таму я з асалодай зрабіў некалькі выпускаў, прысвечаных традыцыйнай культуры Беларусі. Вы можете знайсці спасылкі на гэтыя выпускі ў апісанні да відэа, ну а першы эпізод з'явіўся ў падкастцы на экране. З другога боку, пэўны тэрмін таму інста выпадкова падсунула мне пост пра сучасную мастачку з Казахстана. Яе клічуць Асель Сабыржан Кызы. Вы бачылі там склейку перад тым, як я назваў дакладнае яе імя. Як вы разумееце, не з першага разу. Так ці інакш, Асель Сабыржан Кызы бярэ дываны, то бок творы традыцыйнага рамяства і традыцыйнага мастацтва, і адпаведна піша па ім фарбамі дастаткова гламурны жывапіс. У асноўным жаночыя партрэты. У гэтай выпадковай інста-сустрэчы мяне зацікавіў з аднаго боку сам арт, бо некаторыя працы сапраўды прыгожыя. А з другога боку гнеў у каментарах, дзе ўвогуле мастачку не проста пракліналі, але і патрабавалі як мінімум адлупцаваць яе за тое, што яна, значыцца, сапсавала сваёй мазнёй традыцыйныя і духоўна значныя прадметы. Воу! Асель, я жадаю вам удачы. Вам яна спатрэбіцца. Дарэчы, прыхільных каментароў пад яе пастамі ўсё ж значна больш. Зараз падчас напісання сцэнара давялося доўгі час прабівацца праз захапленне фанатаў, каб дакапацца да хейту. То бок гэтая гісторыя больш-менш з хэпі-эндам, ці як мінімум з тым, што большасць спажыўцоў Інстаграма разумеюць, калі штосьці прыгожае. Але калі я разважаю пра гэты выпадак, то, канешне ж, мяне не пакідае думка, наколькі Ай Вэйвэю пашчасціла, што ў 1995 годзе не існавала садсетак і каментатараў. Але вернемся да Дар'і Цембры і нашай спадчыны. Трэба заўважыць, што на сённяшні дзень і мастачка, і многія яе крытыкі аказаліся за межамі Беларусі. І я лічу, што гэта падводзіць пэўную рысу пад іх супрацьстаяннем. У выніку асноўнай пагрозай нашай магчымасці дакрануцца да сваёй культурнай спадчыны стала не сучаснае мастацтва, а састарэлая дзяржава. Мне асабіста падаецца, што забарона на інтэрпрэтацыю традыцыі забівае культуру. Вышытая кашуля ці шаль загінулі ў той момант, калі іх уласнікі альбо іх спадчыннікі перасталі бачыць у гэтых прадметах прыгажосць і каштоўнасць, калі вызначылі іх як смецце. Цембра дала ім другое жыццё, а з пункту гледжання напоўненасці сэнсам і значнасці для беларускай культуры магчыма, што і першае. І ведаеце, скончыць гэты відос я хацеў бы цытатай, наўпрост з сайта Дар'і, дзе яна распавядае пра гэты свой твор. Эксплікацыя гэта, дарэчы, няблага закальцуе кампазіцыю відоса. Праект «Спадчына» – гэта адлюстраванне сённяшняга беларускага жыцця. У Беларусі не надзяляецца належнай увагі захаванню помнікаў архітэктуру і пабудовы, што нясуць гістарычную каштоўнасць, сыходзяць у нябыт. Помнікі архітэктуры – гэта культурная спадчына гарадоў і іх жыхароў. І зараз яны разбураюцца без неабходнага догляду, знікаюць пад сучаснай забудовай. Праблема іх захавання неверагодна важная.
У пагоні за бясконцым спажываннем мы знішчаем моцныя дамы, што дасталіся нам у спадчыну. Робім еўрарамонты, атачаем сабе кітайскімі рэчамі, вытрасаючы на звалку бабуліны куфры, выкідаючы дыхтоўную мэблю, хатняе начынне, замяняючы каштоўныя і добрыя рэчы на танны мас-маркет. У спажывецкім грамадстве пашыраная мода на пастаянныя пакупкі, прычым большая палова з іх не з'яўляецца для нас жыццёва неабходнымі. Нас пераканалі, што гэта магчымасць купляць усё больш розных зручна прыгожых рэчаў, гэта добра і сучасна. На кожным чалавеку ляжыць вялікая адказнасць за выбар, які ён робіць, за тое, якімі справамі, думкамі, рэчамі ён насычае сваё жыццё, якім справам і рэчам надае каштоўнасць. Бо наш штодзённы выбар на карысць тых ці іншых рэчаў фарміруе выбар грамадства, нацыі, пакалення. Наш штодзённы выбар наўпрост звязаны з захаваннем нашай спадчыны. Назва праекта напісана лацінскімі літарамі. Такім чынам атрымліваецца гульня словаў, і ў спадчына прысутнічае слова «чайна» – Кітай. Дзякуй, што даглядзелі. З вамі быў Мікіта Моніч і яшчэ трошкі Дар'я Цемра. Пабачымся каля культуры. Пока-пока. Яе клічуць Асель, мой бог, Сабыр-Жан-Кызы. Сабыр-Жан-Кызы. Ага.